У 91 годзе мне было 33, узрост Ісуса Хрыста, шмат энергіі, і у мяне была ўжо сям'я, двое дзяцей. На сям'ю, дарэчы, часу заўжды не ставала, таму што напружаная была праца, і ўвогуле шмат цікавых было падзей, на якіх хацелася прысутнічаць, а часам і удзельнічаць у іх. Таму дзеці, так бы мовіць, нібыта раслі самі па сабе, але ўсё адно, вось як я потым пераканаўся, яны ўсмоктвалі вось гэты дух эпохі, атмасферу перабудовы, атмасферу барацьбы супраць таталітарызму. Таму гэта быў цікавы, гэта быў насычаны час, і гэта быў час, калі і на грамадскім узроўні, і на ўзроўні асобных сем'яў, і на індывідуальным узроўні адбывалася вось вялікая такая трансфармацыя свядомасці. Ну, гэта ўсё былі незвычайныя якраз дні. Кожны быў непаўторны, таму што ішла перабудова, і ламаліся звыклыя ўяўленні пра рэчаіснасць, адбываліся падзеі, якія раней нельга было сабе уявіць. Я працаваў у той перыяд, канец 80-х, пачатак 90-х, галоўным рэдактарам «Знамені юнасці». І у мяне было такое падвойнае жыццё, таму што з аднаго боку я ўжо быў у гэты час чалавекам дэмакратычных перакананняў, такім зацятым перабудоўшчыкам, а з іншага часу фармальна наша выданне заставалася органам ЦК камсамола, таму я мусіў раз на тыдзень ездзіць на планёркі туды ў ЦК, выслухоўваць нейкія дырэктывы, але, праўда, яны ў мяне ў адно вуха ўляталі, у іншае выляталі, таму што я вяртаўся ў рэдакцыю, праводзіў сваю планёрку, і там мы якраз распрацоўвалі вось варыянты, як мы будзем парушаць тыя ці іншыя табу. Мы разумелі, што адразу вялікія крокі рабіць нельга, бо атрымаеш па галаве, і так атрымлівалі, але маглі зняць з пасады і гэтак далей. Таму мы дамаўляліся. Вось сёння, напрыклад, мы напішам пра прастытуцыю, пра дзедаўшчыну ў войску, яшчэ пра нейкія вось негатыўныя з'явы савецкай рэчаіснасці, пра якія раней было пісаць забаронена. Тады я ўжо працаваў намеснікам галоўнага рэдактара народнай газеты. Не паспеў я на гэтай новай працы асвоіцца, як Сярэдзіч сказаў: ну вось жнівень, спакойны час, я з'еду там у адпачынак на нарач, а ты кіруй замест мяне, падпісвай газету. І у першы жа дзень, як ён з'ехаў, путч у Маскве. Вось вам і ціхі час, і ўсё такое. Гэта была стрэсавая сітуацыя, таму што большасць беларускіх чыноўнікаў па беларускай такой завядзёнцы схавалася ў бульбу, а газету трэба было рабіць, мы не маглі схавацца. І вось гэта была страшэнная калізія, мы сабралі рэдкалегію і вырашылі, ну давайте з аднаго боку дамо некалькі гэтых указаў ГКЧП, каб людзі ведалі, таму што там сапраўды былі пагрозы, шаг влево, шаг вправо, расстрел, прыблізна на такім узроўні. Але мы далі і адозву прагрэсіўных дэпутатаў Верхоўнага Савета, і мы далі такую публіцыстычную калонку Паўла Якубовіча, гэта тады быў прагрэсіўны дэмакратычны публіцыст. І потым, калі мы зрабілі гэты нумар, я памятаю, прыехаў дадому, натуральна, вялікае напружанне, таму што ўжо хадзілі чуткі, а можа гэта былі і не чуткі, што закратаваныя вагоны падагнаны на станцыю у Мінску, і што ўжо ўсіх перабудоўшчыкаў ёсць чорны спіс, будуць прыходзіць людзі з аўтаматамі, браць іх і ў Сібір. Таму памятаю, я думаю, адкрыў лядоўню, дастаў пляшку гарэлкі, наліў сабе адразу шклянку вялікую менавіта так, перакуліў яе
і закурыў Беламорыну. Я сам не курыў у той час, але паколькі па талонах было курыва, дык я купляў яго дзеля таго, каб потым сваякам у вёсцы аддаць. Ну а тут раз такая сітуацыя, думаю, можа у турме апынуся увогуле да сценкі паставяць, дык ужо напаследак хоць асалоду атрымаю. Гэта быў перыяд такой эйфарыі. Можа, у кагосьці і было пачуццё там шкадавання, што ўсё гэта развальваецца, але, дарэчы, ніхто тады не выйшаў. Вось што мяне ўразіла, у той дзень, калі былі абвешчаны белавежскія пагадненні, я памятаю яшчэ, вось пачуўшы пра тое, што падпісаны ў Белавежскай пушчы, па сутнасці, прысуд Савецкаму Саюзу, адразу адхінуў фіранку і выглянуў на вуліцу. Думаю, можа, там БТРы ўжо выязджаюць. І вось я вызірнуў на вуліцу і думаю, ёлкі-палкі, распаўся Савецкі Саюз, і ніхто не выходзіць, і ніякага руху. Усё ціха, спакойна. І гэта азначала, што ўсё, імперыя сваю аджыла. Сапраўды, тады фармальна, здаецца, 22 ці 23 мільёны савецкіх людзей былі сябрамі КПСС. Ніхто не выйшаў. Мой кабінет быў такім дыскусійным клубам. Туды і Зянон Пазняк прыходзіў, туды прыходзілі і нейкія сталіністы, якія крычалі, што вы робіце, вы разбураеце вялікую дзяржаву. Увогуле, калі казаць пра перабудову ўласнай свядомасці, як я ўжо сказаў, да пары да часу я быў такім, савецкім чалавекам, таму што мы раслі ў закрытай краіне. Дык вось, гэта я кажу таму, што да пары да часу, сапраўды, я верыў у гэту савецкую прапаганду, у перавагі сацыялістычнай сістэмы, сапраўды, там Гагарын першы ў космас паляцеў, нашы хакеісты перамагалі на чэмпіянатах свету, і здавалася, што мы жывем у такой прасунутай прагрэсіўнай краіне. Але потым гэтыя застойныя з'явы сталі ўсё болей вострымі, з'явіліся эканамічныя праблемы і ўзмацняўся такі дысананс когнітыўны паміж тым, што прапаганда працягвала сцвярджаць, нібыта ў нас все добра, насамрэч мы бачылі, што гэта ўсё не вельмі добра. І я, напрыклад, адрозна ад многіх, якія кідаюць камяні ў Гарбачова за ягоную там слабасць, непаслядоўнасць, я просто перад ім здымаю каталюш, таму што ён дапамог вось і мне, і мноству маіх калег адчуць сябе сапраўды людзьмі, дзеячамі, удзельнікамі гісторыі, і гэта быў каласальны штуршок. Плюс друкаваліся нарысы пра сталінскія часы, пра рэпрэсіі, пайшла вось гэта перабудовачная публіцыстыка, і ўсё гэта пераварочвала мазгі. Гэта, савецкага чалавека рабіла мяне чалавекам прагрэсіўных такіх дэмакратычных поглядаў, рабіла з мяне такога свядомага перабудоўшчыка. Раніцай, гэта таксама такая, гэта не забываецца карціна, калі ты выходзіш і бачыш, што 20 ці 30 чалавек стаяць у чарзе ў шапік. Тады было шмат дэфіцытаў, але людзі не толькі там за шкарпэткамі ці за туалетнай паперай стаялі ў чарзе, а за вольным словам, за дэмакратычным словам. І калі вяртацца да тэматыкі, то мы, напрыклад, пісалі пра дзяды, калі не памыляюся, 88-го года, калі была адна з першых буйных акцый БНФ і быў вось брутальны разгон, калі гэта было тады яшчэ нязвыкла. Чаромхай, так называўся слезацёчны газ, пырскалі людзям у вочы, хапалі. Я упершыню стаў выходзіць у жывыя эфіры, тады гэта было сенсацыйнай новай з'явай. На беларускім тэлебачанні гэта былі прамыя лініі з Станіславам Шушкевічам, тагачасным кіраўніком Вярхоўнага Савета, і мяне, газетчыка, запрасілі весці гэтыя жывыя эфіры, таму што не было ніякага такога сцэнару, ніякай рэжысуры, сапраўды прыносілі цыдулкі, па тэлефоне прымалі пытанні, я зачытваў гэта ў рэжыме рэальнага часу, іншым разам потым Шушкевіч нават і злаваўся,
здавалася, што я падкідаў яму нейкія няёмкія пытанні, але гэта быў такі непаўторны досвед сапраўднай вось журналістыкі. Гэта было пачуццё таго, што мы першаадкрывальнікі. Назаўтра я выходзіў, у мяне ўласнай машыны не было, я сядаў у тралейбус, все на мяне глядзелі. Потым нехта пытаўся: это вы учора з Шушкевічам вялі эфір? Так, пачыналася ўжо прэс-канферэнцыя ў гэтым тралейбусе, напрыклад. Гэта было адчуванне кайфу ад сваёй прафесіі. Таму што мы пачыналі, яшчэ раз я падкрэслю, як такія вось ідэалагічныя памагатыя партыі, і раптам вось у той перыяд, калі я, напрыклад, быў у росквіце фізічных і творчых сіл, мы атрымалі тое, пра што мы не маглі і марыць. Мы сталі сапраўды прадстаўнікамі вольнай дэмакратычнай журналістыкі, і мы маглі свабодна пісаць на ўсе тэмы, мы маглі ўплываць на падзеі, на ход грамадска-палітычнага жыцця. Так вось, канешне, былі нейкія памылкі ў БНФ, у прыватнасці спроба вось капіяваць гэты прыбалтыйскі досвед адзін у адзін, хоць у нас іншы быў стан свядомасці. Але я думаю, што па вялікім рахунку ўсё ж такі грамадства ў масе сваёй было дастаткова саветызаваным, і яно не вытрымала вось гэтай, калі хочаце, выпрабавання свабодамі, таму што свабода гэта яшчэ і адказнасць. Іншая рэч, што зноў жа тут ужо ў абарону гэтых людзей, вось энтузіастаў нацыянальнага адраджэння, я хочу сказаць, што іх ідэі, іх праца такая вось няўдзячная, яна не сталася марнай, і гэта мы ўбачылі летась у 2020 годзе. Тагачасныя ўяўленні вось мае пра будучыню былі, канешне, схематычныя, таму што мы тады прапагандавалі дэмакратычныя перамены ў палітыцы і рынкавыя перамены ў эканоміцы. Мы казалі: глядзіце, вось як жыве Захад, там мяняецца ўлада, там няма планавай гаспадаркі, і бачыце, наколькі ў іх вышэйшы ўзровень жыцця. Нам здавалася, што вось калі адмяніць кіроўную ролю камуністычнай партыі, калі абвесціць рынкавыя законы, рынкавыя правілы ў эканоміцы, то там праз 5-7 гадоў у нас будзе такі самы росквіт, людзі будуць жыць як у заходняй Еўропе, і ні ў кога не будзе сумневу, што вось гэта былі правільныя прагрэсіўныя перамены. Гэта адчуванне таго, што сапраўды дыктатуры руйнуюцца, бо савецкая сістэма да пары да часу здавалася непахіснай. Мы маглі там недзе на кухні смяяцца над старым Брежневым, у якога там кепская дыкцыя, у якога там эта штучная сківіца замінае вымаўляць правильно словы, там слово систематически он вымаўляў як січкі-масічкі. Пры усім прытым, пры крытычным стаўленні да недахопаў той сістэмы, нам здавалася, што яна яшчэ і 100 і 200 гадоў можа праіснаваць, таму што яна магутная, вялікія сілавыя структуры, КДБ за ўсімі сочыць і гэтак далей. І раптам за некалькі гадоў, як карткавы дамок, гэта сістэма распалась. І таму цяпер, вось калі ў Беларусі вельмі цяжкі, змрочны час, вось гэта адчуванне, гэта думка, гэты досвед, які можна сфармуляваць словамі дыктатуры руйнуюцца, ён дапамагае падтрымліваць нейкі маральны дух, аптымізм і веру ў тое, што і цяперашні цяжкі перыяд у Беларусі скончыцца сапраўднымі пераменамі.